Айцішнікі абмяркоўваюць штучны інтэлект, гендерныя даследніцы гавораць пра жаночую літаратуру. Прадмова сапраўды кніжны фестываль Мары. Тут каля сотні імпрэзаў і на кожнай свая публіка. Асноўны праклён Беларусі – гэта незавершанасць культурных і жыццёвых формаў. Пошукі нацыянальнай ідэі сканцэнтраваліся на дыскусіі вакол спектаклю «Дзве душы» паводле Максіма Гарэцкага. Рэжысёр Мікалай Пінігін і публіцыст Сергей Дубавец лічаць аповесць Гарэцкага галоўным творам пра хістанне нашай нацыі, якая ніяк не можа сфармавацца. Чалавек жыве вось на нашай зямлі, ў гэтай прасторы, у якой дзве душы. Адна заходняя, другая ўсходняя. Я думаю, это вельмі важная історія для сённяшняга дня, потому што пакуль існуе гэта геапалітычная сітуацыя, это будзе вельмі важна. Зразумела, што это частка характару, бо ішлі войны праз Беларусь увесь час туды-сюды праходзілі, як бы рэзалі эту зямлю, адкладаліся на лёсах людзей. Тут можна нават не пра дзве душы казаць, а проста парэзаную беларускую душу, якая і зараз абсалютна вся парэзаная, не мае магчымасці сабрацца. Погляд звонку ад замежных гасцей. Фінска-эстонская пісьменніца Софі Оксенен піша пра часы савецкай акупацыі ў Эстоніі. Ейны раман «Ачышчэнне» перакладзены на 25 моваў. Аўтарка ўпершыню ў Менску. Адным з пунктаў ейнага маршруту стаў мемарыял Курапаты. Мемарыял вельмі кранальны. Ён мае душу, мае сэрца. Ён створаны людзьмі. Зразумела, на гэтым месцы не павінна быць рэстарану. А знос крыжоў – гэта дзікунства. Вядома, дзяржава мусіць шанаваць памяць. Курапатам аддалі пашану і расейскі пісьменнік Віктор Ярафеяў ды літоўскі паэт Томас Венцлава, таксама госці фестывалю «Прадмова». Александра Дорская, Белсат.